Добрый дзень. Украіна атрымала бязвізавы рэжым з еўразвязам. Паводле прэзідэнта Парашэнкі, тым самым яна выйшла са складу постсавецкіх краінаў. Што гэта азначае для Украіны і для Беларусі ў сённяшняй зоне свабоды? Украіна все болей інтэгруецца з еўразвязам. Які наступны крок? Бязвіз для Беларусі – мара, мэта ці выклік? Чаму Украіна забараніла аднакласнікі і ВКонтакте? Пра гэта ў перадачы, у якой удзельнічаюць з Прагі мае калегі Юрый Дракахрост і Ростислав Хотін з украінскай свабоды, а таксама на відэасувязі з Менску Валер Карбалевич. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. Апытанне ў Менску. Калі беларусы атрымаюць бязвізавы рэжым з краінамі еўразвязу? Неплохо было бы, если бы в ближайшее время было. Потому что это лишняя проблема, лишние деньги, и люди поехали бы быстрее. Голас палітыка. Прадстаўніца еўразвязу Майя Кацыянчыч пра тое, што цяпер еўразвяз можа прапанаваць Украіне і Беларусі. Пагадненне аб спрашчэнні візавага рэжыму не азначае візавай лібералізацыі. Голас эксперта, беларускі палітолог Андрей Елисеев пра загадкі Шенгену для беларусаў. Беларусь, который год лидер у свете по шенгенских визах на душу насельніцтва тых краін, якія маюць візавы рэжым з ЕС. 17 траўня ў Страсбуры прэзідэнт Еўрапарламенту Антоніо Таяні урачыста падпісаў заканадаўчы акт, якім для грамадзянаў Украіны ўводзіцца бязвізавы рэжым. І днямі новы еўрапейскі закон будзе апублікаваны, а праз 20 дзён бязвізавы рэжым для ўкраінцаў набудзе моц. У цырымоніі ўзяў удзел прэзідэнт Украіны Пятро Парашэнка. Ён заявіў, давайте паслухаем. Гэта абсалютна гістарычны дзень для Украіны, для майго 45-мільённага народу. І я абсалютна ўпэўнены, што гэта гістарычны дзень для еўрапейскага звязу. Украіна вяртаецца ў еўрапейскую сям'ю. Украіна канчаткова развітваецца з савецкай і расійскай імперыямі. Петро Парашенко сказаў, што Украіна рве з постсавецкім мінулым і ўсё больш робіцца часткай адзінай еўрапейскай цывілізацыйнай прасторы. Бязвіз – гэта сведчанне стратэгічнай правільнасці нашага еўрапейскага выбару, сказаў ён. Ростислав, скажыце, калі ласка, чаму, можна так сказаць, больш зручны в'езд у Европу для украінцаў разглядаецца як значна больш сур'ёзнае, як значна больш важнае? Ну, це справді так, тому що йдеться про європеїзацію України і українців. Мільйони українців зараз отримують змогу поїхати в Європейський Союз, до країн Шенгенської зони, в Європу, подивитися, навчитися, повернутися і весь цей європейський досвід, навіть візуальний, використовувати в Україні і вестись, як європейці поводитись. Далі, це цивілізаційний вибір для України. Україна не йде в Європу, вона повертається в Європу, в сім'ю європейських народів. Звідки вона від Європи, вона була штучно ізольована понад 300 років, перебуваючи в російській і радянській імперіях. Також, звичайно, це дуже сильний поштовх для реінтеграції тих проблемних територій в Україні, які зараз перебувають під владою Росії, зокрема анексований Крим і окупована частина Луганської і Донецької областей на Донбасі. Уже зараз є інформація з Криму про те, що масово кримчани почали цікавитись після вчорашнього дня. Сьогодні вже масово цікавляться, як отримати український біометричний паспорт, щоб не жити в цій ізоляції. Фактично, Україна з'єднає, реінтегрує ці території вагою українського паспорта, тим, що акції українського паспорта пішли вгору. Український паспорт зараз буде можливість, додадуться 34 європейські країни, плюс ще 30 додадуться в світі, які мають безвіз з Європою. І взагалі український паспорт відкриває шлях зеленого світу до понад 100 країн. Український паспорт війде в топ-40 паспортів світу. Унікальний. З ним можна їхати без візи і на захід, і на схід. Но беларускі пашпарт у гэтым рэйтынгу будзе ўжо на вельмі вялікай адлегласці ад украінскага пашпарту. Калі беларусы атрымаюць бязвізавы рэжым з краінамі еўразвязу, такое пытанне мы задалі мінакам на вуліцах Менску. Мне здаецца, што такое не адбудзецца, таму што у нас, як это наш кіраўнік дзяржавы сказаў, шматвектарная палітыка, а Украіна, здаецца, яна такая менш мнагавектарная, таму яна больш можа на Еўропу глядзець. Неплохо было бы, если бы в ближайшее время было. Потому что это лишняя проблема, лишние деньги, и люди поехали бы быстрее. Учитывая, что есть горящие путевки, которые
Вот, если нет визы, то не сможешь воспользоваться ими. Поэтому хотелось бы, чтобы пораньше. Зараз, напевно, ні. Ну, при бягучій ситуації в країні. Ну, улічваючи, що Білорусь є чемпіоном по отриманим візам, то гэта вельмі актуальна і для адпачынку, і для гандлю, так сказать, закупіць что-то. Поэтому, конечно, вядома, это вельмі актуальна, я лічу так. Я сам отрывал литовскую нахуй. Для меня очень актуально, потому что у меня родственники, например, родная сестра у меня живет в Великобритании. Вот. У меня племянницы живут, все мои племянницы молодые, с высшим образованием, они почему-то живут за границей. Ну, я надеюсь, что это не за горами все-таки. Я уверена, но очень бы хотелось. Потому что, еще раз повторяю, это приносит только страдания, закрепощенность людей и уже где-то какую-то озлобленность. Потому что нельзя вариться в собственном котле, вот все время нельзя. И нужно чувствовать себя человеком мира. Ты всегда останешься родившийся в Беларуси, белорусом будешь любить свою родину, но ты должен видеть мир, мы ничего не видим. Должен быть безвизовый режим у всех, у Беларуси, у Украины, у всех. Это нормально, когда люди могут путешествовать по всему миру. А коли у Беларуси будет безвизовый режим с Европейским Зв'язом? Это не мне решать и не вам. Это там кто-то наверху решает. Для вас это питание актуальное? Конечно. Потому что я сам приезжий. Вот, и мне, чтобы приехать к вам в Белоруссию, нужно делать визу. А был бы безвизовый режим, спокойно бы приезжал. Из Латвии. Я думаю, что при этой владе это немагчыма. Ну, як бачым, беларусы хочуць быць людзьмі свету, хочуць без візаў, але не надта вераць, што гэта адбудзецца. Валер, як вы мяркуеце, наколькі моцны псіхалагічны эфект для беларусаў будзе вось ад гэтага еўрапейскага безвізу для Украіны? У сераду разам з Ростиславом Хотінам я удзельнічала ў тэлемасце Страсбург, Брюссель, Прага, Кіеў. І Ростислав, вядучы гэтай трансляцыі ў Празе, у часе эфіру казаў, што украінцы ў свой час вельмі па-добраму зайздросцілі малдаванам і грузінам, якія ўжо мелі бязвіз. А як цяпер, ці пазайздросцяць беларусы і ці пазайздросцяць яны па-добраму, Валер? Ну, тое, што пазайдросціць, то гэта зразумела, але ці моцны псіхалагічны эфект гэта акажа на грамадскую свядомасць. Ну, пэўны акажа, но не вельмі. Бо гэтая навіна не стала нейкай мейнстрымнай у беларускай інфармацыйнай прасторы. У расейскай трохі больш, але таксама не вельмі, бо расейцам цяпер не вельмі выгадна на гэта рабіць акцэнт, бо яны вельмі доўга сцябаліся з таго, што еўразвяз увесь час адкладваў гэтае рашэнне. Казаў, бачыце, вось дарэмна былі ўсе высілкі украінцаў, дарэмна быў Майдан, дарэмна было ўсё астатняе, нічога Еўропа ім не прапанавала ў адказ, і таму цяпер на гэта акцэнтаваць увагу мусіць не вельмі ім выгадна. І я б яшчэ звярнуў увагу вось на што. Справа ў тым, што вось тут усе кажуць, эксперты, што Беларусь займае першае месца па колькасці шенгенскіх візаў на душу насельніцтва. Але салагічныя пытанні незалежныя, праведзеныя колькі гадоў таму, паказваюць, што прыкладна больш 60% беларусаў увогуле ніколі не выязджала за межы Беларусі. Таму гэтая навіна будзе якраз для гэтай меншасці, якая актыўная, дынамічная, якая хоча ездзіць. Ну і яшчэ адзін момант. Чаму гэтая навіна не стане такой вельмі моцнай у сэнсе псіхалагічнага эфекту? Справа ў тым, што беларускі абывацель бачыць, якой дарагой цаной гэтае рашэнне для Украіны апынулася. Гэта і Майдан, гэта і вайна, і канфлікт з Расіяй, і страта Крыма, то бок цана вельмі дарагая. Гэта таксама будзе ўплываць на ўспрыняццё Беларусію, беларускім грамадствам гэтага рашэння. Дзякую, Валер. Юра, ці вы згодны, што вось такога вялікага эфекту псіхалагічнага не атрымае? Пра што кажа Валер? Я згодны цалкам у тым сэнсе, што, па-першае, беларусы даволі шмат ездзяць зараз.
Але Валер мае рацыю, што значная частка, калі не пераважная частка, увогуле нікуды не ездзіць, дарэчы, у тую ж Расею таксама. Вось. І таму я згодны з той формулай, якую прапанаваў Валер. Так, это будзе ўспрынята беларусамі як шаг, як крок станоўчы, што вот пашанцавала украінцам, але што гэта як бы вялікая перспектыва, дзеля якой трэба нечым ахвяраваць. Вот мы нават бачылі пра цану пагаворым в гэтых апытаннях на вуліцы. Вот я б сказаў так, як бы мейнстрим ацэнак, так не кепска было б. Ну і нагадаем, беларусы плацяць дагэтуль найвышэйшую цану за візы 60 евро, а Расія і Украіна 35 евро, і ўжо вельмі даўно. І калі Украіна ось каля 10 гадоў таму ўжо дамовілася аб спрашчэнні візавага рэжыму, Беларусі яшчэ як бы толькі на самым пачатку шляху, і гэтыя перамовы бясконца вядуцца. Юрый, вы бачыце цяпер вось нейкі вынік гэтых перамоваў, нейкае паспяховае іх завяршэнне? Не зусім. Они, зразумела, ведуць вельмі марудна. Прычым з імі, ведаеце, было так хвалямі. Спачатку Беларусь не надта хацела. Не надта хацела, ёй не давалі, таму што вот парушэнне правоў чалавека. Потым у 11 годзе Еўразвяз прапанаваў. А 11 год былі санкцыі, ўжо тады Мен сказаў: не, нам не трэба. Потым у 13 годзе, калі ўжо пачалі неяк паляпшацца стасункі, ўжо Беларусь пагадзілася. І вот з 13 года рэальна 4 гады працягваюцца перамовы. Ідуць яны, як той казаў, ні шатка, ні валка. Там ёсць два пытанні такія ключавыя, якія пакуль не вырашаныя. Першае — это біяметрычныя пашпарты. Вот Беларусь по тых ці іншых прычынах на это не ідзе, і там ёсць праблема з біяметрычнымі пашпартамі для дыпламатаў. І другая праблема, больш можа сур'ёзная, это праблема рэадмісіі. Хаця вы памятаеце, вот некалькі гадоў таму Лукашенко падпісаў указ аб часовых лягерах для уцекачоў, каб іх там трымаць, потым высылаць. Так што працэс паўзе, але вельмі паўзе. То есть ён вельмі ідзе павольна, марудна, і сказаць, што это там праз год, праз два будзе дасягнута не, але я нагадаю, размова ідзе пра тое, каб беларусы насамрэч атрымалі тое, што зараз маюць не толькі украінцы, але расейцы. 35 евро за візу. Вось. Так што, працэс ідзе, як той казаў, але ідзе вельмі павольна. І вось, як казала жанчына, хочацца быць чалавекам свету, нашым апытанні, выглядае, што не хутка. Некалькі гадоў таму беларускі палітолог Андрэй Елісееў абнародаваў парадаксальныя і сенсацыйныя дадзеныя пра загадку беларускага Шенгену, пра які цяпер і казаў Валер Карбалевіч, але давайте паслухаем Елісеева. Беларусь, который год лідар у свеце по шенгенскіх візах на душу насельніцтва, тых краін, якія маюць візавы рэжым з ЕС. Напрыклад, у 2015 годзе на 1000 беларусаў прыйшлося каля 80 шенгенскіх візаў. Для параўнання в Украіне каля 50, у Расіі каля 25. Украінцы, прынамсі тыя, што жывуць у памежжы з Еўразвязам, ўжо даўно маюць іншыя механізмы мабільнасці. Апрача шенгенскіх візаў яны могуць выязджаць у памежжа Польшчы, Угоршчыны, Словаччыны, з нядаўнага часу Румынии на подставе пропускаў малога памежнага руху. І гэта вельмі важны механізм, бо, напрыклад, каля паловы перамяшчэння украінцаў у Польшу зараз робіцца не на падставе шенгенскай візы, а на падставе гэтых пропускаў для малога памежнага руху. А Беларусь, як мы ведаем, ужо 7 год зацягвае з увядзеннем гэтых падобных пагадненняў з Польшай і Літвой. Таму, апрача шенгенскіх візаў, трэба мець на ўвазе, што украінцы ўжо шмат гадоў, тыя, што жывуць у памежжы з краінамі ЕС, маюць мажлівасць вандраваць у суседнія памежжа без візаў. Безвізавы рэжым для Украіны гэта не падарунак з боку Еўразвяза. Гэта вынік вялікай працы, якую зробіла Украіна. Гэта десяткі канкрэтных мераў, зафіксаваных у плане дзеяння па візавай лібералізацыі, якія зрабіла Украіна. Гэта заканадаўчыя акты, у тым ліку адносна барацьбы з карупцыяй. І вось тут асноўнае пытанне для Беларусі, што я мяркую, палітычнай волі не будзе, перадусім, што тычыцца заканадаўства антыкарупцыйнага, слаба ўяўляецца, каб у Беларусі быў створаны сапраўды незалежны антыкарупцыйны орган. Вось у краіне ўжо некалькі такіх органаў, не все з іх эфектыўныя, але ёсць пэўны прагрэс, адзін, прынамсі, больш-менш эфектыўны. У Беларусі я не магу сабе такого ўявіць.
Ну і эксперт лічыць, што не будзе палітычнай волі ў Беларусі, што да антыкарупцыйных захадаў, напэўна, і не толькі да іх. Ну і спадар Елісееў казаў пра тую велізарную працу, якая Украіна зрабіла, каб атрымаць бязвіз. От Валер Карбалевіч кажа не толькі пра заканадаўчыя захады, не толькі пра антыкарупцыйныя захады, якія зрабіла, але і пра страты, якая панесла Украіна. Расцяслаў, наколькі цяжка гэта было зрабіць, ці быў супраціў? Як вы ацэньваеце увогуле тую працу, якая зрабіла Украіна на шляху да бязвізу? Ну, ціну, яку заплатила Україна за повернення в Європу, за свободу, вона дуже висока. Тут була, на цьому шляху була і Помаранчева революція, треба згадати, і Майдан, Революція Гідності 2014 року, і війна на сході України, де українці весь час підкреслюють, що вони воюють також і за європейські цінності, за свою країну, але також і відстоюють рубежі Європи. Також, звичайно, але йдеться про те, що це був дуже сильний мобілізуючий фактор для України. Оця європейська інтеграція, шлях до безвізу, Україна провела майже 1,5 сотні, ну якщо точно 144 реформи мала зробити. 144 реформи. Були колосальні, титанічні зусилля по боротьбі з корупцією. Були створені антикорупційні органи, прокуратура. Тобто навіть ці електронні декларації, включно до президента, всі мають тепер політики, вся еліта, всі урядовці заповнюють електронні декларації. Все публічно. Тобто капітальна, дуже серйозна прозорість української влади. І ці реформи завдяки... Ну, нам треба якийсь мобілізуючий фактор взагалі. Гарно, коли якийсь є рубіж, маяк, і маємо дійти до нього. То це був такий сильний поштовх і мобілізуючий фактор, що Україна зробила серйозні капітальні реформи. Ну, і коли казати про те, хто ось тепер у дадений момент, уже там подається з 10 червня, так? Як все було влучно, все по плану, з 10 червня вже без віз. Так, з 10 червня реально так каля 10% українців яшчэ змогуць выехаць без візу, бо яны маюць біометричныя пашпарты. Там, ну, этот працэс будзе далей працягвацца. От як реально ацэньваюць в Україні, якая колькасць людей поїде? Ну, справді, зараз десь приблизно трошки більше 3 мільйонів людей мають біометричні паспорти. Ще є люди, які старі паспорти мають, але шенгенськими візами. Але за останній час, останні кілька тижнів, приблизно в районі 10 тисяч людей звертаються за біометричними паспортами по всій Україні. Тобто цифра колосальна, велика дуже. Так. Далі, цікавий ще такий момент. Черги, от така трошки, ну, ажіотаж такий, почався буквально от зараз, вже останні дні, коли стало зрозуміло, що безвіз буде. Тобто десь там люди не вірили, десь українці були теж не вірили, да це вже обіцяють, так довго, не буде, не буде. І раптом така реальність, люди не вірили, і тут раптом безвіз, от також, це також такий гарний сигнал мільйонам, 45 мільйонам українців, що треба вірити в свої сили, що якщо ви робите щось, і це і наполегливо йдете кудись, ви цього досягнете. Ну, і Україна, ну, можна сказати, що готова ці рыхтавалася вже до такого паўнавартаснага, да, ну, на узаемадзеяння з еўразвязам, а ці можна казаць пра Беларусь, ці гатовая Беларусь, ну, хаця б на такім узроўні супрацоўнічаць з еўразвязам? Валер, як вы мяркуеце? Ну, хаця б, ну, першыя крокі зрабіць, што тычыць памежнага руху, бо ва Ўкраіне гэтыя захады вельмі давно былі прадпрынятыя. Так, я лічу, што беларускія ўлады не вельмі хочуць, не вельмі гатовыя да вось такіх крокаў. І той павольны рух у перамовах з еўразвязам, пра які вось казаў Юрый Дракахрост, ён таксама у пэўным сэнсе тлумачыцца адсутнасцю такой вялікай палітычнай волі да збліжэння з еўразвязам. І вось характэрным прыкметай такой адсутнасці такой волі з'яўляецца тое, што Беларусь тармозіць ажыццяўленне памежнага руху з Літвой і Польшай. Дамова падпісана 7 гадоў таму, але беларускі бок яе не рэалізаваў, не ўвёў у жыццё. І я думаю, што гэта тлумачыцца некалькімі чыннікамі. Ну, найперш, беларускія ўлады, можа, і хацелі прабіць пэўныя крокі да еўразвязу, але яны павінны ісці жорстка пад кантролем уладаў. А ну, вось, спрашчэнне візавага рэжыму робіць тое, што беларусы будуць масава ездзіць у Еўропу, што, ну, скажам так, не вельмі выгадна беларускім уладам. Калісьці Лукашенко, калі ён уводзіў абмежавальныя меры па паездцы там і студэнтаў, і дзяцей у Еўропу, ён тлумачыў гэта так, маўляў, якой там ідэалогіі яны набяруцца. І вось я думаю, што вось гэтая думка па-ранейшаму сядзіць у свядомасці беларускага кіраўніка. Затым мы ведаем, што Польша і Літва больш зацікаўлена ў ажыццяўленні вось гэтага малага памежнага руху.
І беларускія ўлады гэта бачаць, і поэтому выкарыстоўваюць гэтую праблему як сродак ціску і на Польшу, і на Літву, каб атрымаць некія іншыя там палітычныя дывідэнды. І нарэшце яшчэ адна прычына. Справа ў тым, што калі сапраўды пачнецца дзейнасць малага памежнага руху, то яна захопіць два буйныя беларускія гарады, Берасці і Гародні, якія знаходзяцца на мяжы. І гэта значыць, што велізарная колькасць беларусаў будзе ездзіць за мяжу, ну, скажам так, на закупы. То бок вялікая колькасць беларусаў будзе купляць не беларускія тавары, а замежныя тавары, будзе вывозіць валюту з краіны, што азначае пэўныя эканамічныя страты. І таму ўрад вельмі асцярожна ставіцца да такіх крокаў, і таму прыдумляе некія падставы, маўляў, не гатовыя там памежныя пераходы для гэтага і так далей. Я думаю, што гэта зачэпкі. Насамрэч беларускія ўлады не вельмі зацікаўлены ў рашучым спрашчэнні ўсіх перашкод, якія перашкаджаюць руху беларусаў у Еўропу. Ну і вось адное спрашэнне беларускія ўлады все ж зрабілі. Ад гэтага года дзейнічае беларускі бязвіз. У Беларусь цягам 5 дзён могуць уехаць грамадзяне заходніх краінаў, грамадзяне 80 краінаў свету, але толькі на 5 дзён і толькі самалётам, толькі праз лётнішча Менск-2. А я нагадаю, што ва ўкраіне яшчэ за часы прэзідэнта Ющенкі пайшлі ўкраінскія ўлады на гэты крок, і заходнікі з самых розных краінаў свету маглі ўжо 10 гадоў без візаў ездзіць ва ўкраіну. Это такі, ну, каласальны тэрмін. У нас пакуль яшчэ толькі 5 дзён. Ці гатовыя беларускія ўлады, там не 5, больш дзён прывесці ўвогуле да такога кроку насустрач, які зрабіла Ўкраіна? Як вы мяркуеце, Юра? Мне чамусьці прыгадваецца украінская прымаўка, што з'їсти он з'їсти, хто ж йому дасть. У дадзеным выпадку то якраз дадуць, але тут як бы вот это стрымліваючы пачатак, ён унутры саміх беларускіх уладаў, пра што вот Валер і казаў, что вот украинцы, яны тады при Ющенке могли таксама разважаць, ну як же вот мы страчваем візавыя доходы, вот як до нас там приедут злачынцы з Европы, и все это так. Сапраўды страчваюць, сапраўды могуць прыехаць злачынцы, але ўсё гэта як бы пераважаецца зусім іншымі перавагамі, можа нават і ну вот якія да не аднамомантава даюцца вот так сказаць зараз адразу. Вот. А беларускія ўлады вот спрабуюць падлічыць вот як мы так сказаць эту копеечку, а як бы чаго не выйшла. І ў выніку, хаця з іншага боку тое, што вот этот крок зроблены, ну паказвае, што ўсё ж такі як бы рэальнасць урэшце-рэшт нават в іх мазгах перамагае, і нічога страшнага з гэтага без візу не здарылася, і не ў тым сэнсе, што какие-то злачынцы дзікія прыехалі, і тое, што там, як, дарэчы, расейцы перасцерагаліся, хтосьці там да іх хлыне з Беларусі, ніхто нікуды не хлынуў. І ведаеце, я яшчэ хацеў вот літаральна два слова сказаць вот пра тое, што казаў Расціслаў, які патлумачыў, ад чаго вот, скажем, той же Парашенко казаў, што это велізарны крок, так сказаць, Еўропу. Это, ведаеце, это старую байку, як бацька ленаватаму сыну сказаў, што вот там на полі золата схавана. І сын все поле перакапаў, золата не знайшоў. А сэнс быў тым, што ён поле перакапаў. І так і Украіна, это 140 пастановаў, законаў, якія яны прынялі пад прымусам, ну, пад пэўным прымусам. Можа быць, это важней, чым той залатнік, які там все ж таки быў. Ну, это вельмі слушная заўвага. Такім чынам, еўразвяз даў Украіне без віз, а ці рыхтуе ён нейкі пернік для Беларусі? З такім пытаннем наш карэспандэнт у Брусэлі звярнуўся да Майі Кацянчыч, прэсавага сакратара вярхоўнага прадстаўніка еўразвязу ў пытаннях знешняй палітыкі. Well, we are not really conducting a policy of sticks and carrots, but насамрэч мы не праводзім палітыкі бізуноў і пернікаў. Важна тут разумець, што Беларусь адна з 6 краінаў удзельніц усходняга партнерства, а гэта азначае для еўразвязу канкрэтны ўзровень узаемадзеяння. Важна таксама разумець, што еўразвяз працягвае праводзіць палітыку крытычнага ўзаемадзеяння ў адносінах да Беларусі. Наш парадак дня цягам апошніх 2 гадоў стаў больш станоўчым, і мы пашырылі дыялог і супрацоўніцтва. У гэтым кантэксце пад канец леташняга году мы заключылі партнерства аб мабільнасці, а цяпер абмяркоўваем спрашчэнне візавага рэжыму і пагаднення аб рэадмісіі.
Чарговы раунд перамоваў запланаваны на наступны месяц, на чэрвень. Пагадненне аб спрашчэнні візавага рэжыму не азначае візавай лібералізацыі, але яно адкрые больш магчымасцяў для паездак некаторых катэгорый навучэнцаў, студэнтаў і навукоўцаў, ды паменшыць кошты візаў для некаторых катэгорый людзей, якія адначасова змогуць атрымаць іх у спрошчанай працэдуры. Categories that still need to apply for visas, but there is a simplified procedure foreseen for that. So Гэта важны шлях пашырэння чалавечых кантактаў і павышэння мабільнасці. Але ключавымі элементамі для фармавання шырэйшай палітыкі еўразвязу ў адносінах да Беларусі ў будучыні з'яўляюцца канкрэтныя, відавочныя і незваротныя крокі краіны на шляху да пашаны асноўных правоў чалавека і вяршэнства закону. Мы ўвесь час чакаем ад беларускага кіраўніцтва канкрэтнага прагрэсу ў гэтым. With Belarus, and here we continue to expect quite concrete progress from the Belarusian authorities. Ростислав, новая спадарня Кацыянчыч гаворыць пра праграму «Усходняе партнерства». У 2009 годзе яна распачалася, і тады вось абяцанні гэтай праграмы это былі без віз і якраз асацыяцыя з еўразвязам. Украіна дасягнула гэтага фактычна. Што цяпер ёй прапануецца? Ці прапануецца больш глыбокае супрацоўніцтва з еўразвязам, ну, напрыклад, кандыдацтва, магчымасць кандыдацтва ў еўразвяз? Ну, звичайно, зараз східне партнерство трошки так на такомусь перехресті, воно на розвілку дійшло, куди рухатись далі. Тобто Україна, також Молдова і Грузія вже пішли дуже вперед. Ця шістка східного партнерства дуже сильно розділилась навпіл. Тобто є цей авангард, 3 країни, і тепер треба дивитися. Павло Клімкін, міністр закордонних справ, сказав, що ми вимагаємо від Європейського Союзу, від Брюсселя диференційованого зараз підходу, тому що Україна вже має безвіз, матиме асоціацію. До речі, десь може наприкінці травня, максимум там червень, вже Голландія, Нідерланди, остання країна ратифікує асоціацію, і буде вже асоціація, все, завершиться процес. Тобто треба буде дивитися. Східне партнерство Україна, він вигідний Україні, тому що він, так би мовити, дає Україні якісь певні лідерські, якщо хочете, такі амбіції на пострадянському просторі. Ці країни не тільки самі прийти, а й цим країнам допомогти в їхнім поступі до Європи, в євроінтеграції. Що стосується наступних кроків, то, звичайно, Україна хотіла би членство в Європейському Союзі, це стратегічна мета, вона декларується офіційно. Як все піде за планом, то українське керівництво казало, Петро Порошенко казав, що десь в 2020 році Київ хотів би подати офіційну заявку на членство в Європейському Союзі. Зрозуміло, що зараз поки що ще не готові, зараз амбітна мета безвізу досягнута, але в перспективі це, звичайно, стратегічна мета України, яка цей шлях буде ще довшим, ще, можливо, важчим, але він буде більш амбітним і треба буде справді перекопати дуже багато реформ, ще зробити мобілізаційний, дуже сильний мобілізаційний фактор для того, щоб модернізувати Україну і не тільки йти в Європу, а й будувати Європу в самій Україні. Це дуже сильний поштовх для модернізації країни. Давайте поговоримо про ще одну важную падзею, вось наколькі яна мобілізацыйная ці наадварот. На гэтым тыдні прэзідэнт Украіны Петро Порошенко забараніў ва Украіне сацыяльныя сеткі «Одноклассники» і ВКонтакте. Падпісаў адпаведны указ. Ну, яны базаваныя ў Расіі. І, Валер, вот, як вы мяркуеце, такое рашэнне беларускіх уладаў, яно в Беларусі выклікала палкую дыскусію. Можа, варта было б у Беларусі зрабіць тое самае, каб абараніць Беларусь вот ад пагрозаў рускага свету? На ваш погляд, варта? Ну, тое, што Беларусь трэба дыстанцыявацца ад рускага свету, гэта відавочна. Я думаю, што ў некім сэнсе гэтую праблему бачаць і беларускія ўлады. І тое, што вось мы называлі дасюль мяккай беларусізацыяй, гэта быў пэўны адказ. Пэўны адказ Беларусі на сітуацыю пасля Крыма, на канфлікт Расіі з Украінай, на сітуацыю ў Донбасе. Але каб вырашаць гэтую праблему, то, я думаю, трэба пачынаць не з таго канца, не з сацыяльных сетак. Спачатку трэба ўзяць курс на фарміраванне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці, рабіць акцэнт на беларускую мову, беларускую сімволіку, беларускую гісторыю, то бок развіваць і ўмацоўваць
этнакультурныя каштоўнасці беларускія. Затым другі момант гэта што рабіць з беларускімі тэлеканаламі, якія дамінуюць, з расійскімі тэлеканаламі, прабачце, якія дамінуюць у беларускай інфармацыйнай прасторы. Таму што, нягледзячы на інтэрнэт, сацыёлагі цвердзяць, што асноўную інфармацыю беларусы ўсё ж атрымоўваюць з тэлебачання. І трэба неяк дыстанцыявацца, нейтралізаваць гэты ўплыў расійскіх тэлеканалаў. Ну і толькі ўжо потым, на наступным этапе можна нешта гаварыць і думаць пра сацыяльныя сеткі. Таму, калі рабіць гэтыя крокі, то не пачынаць сацыяльных сетак. Юра, як вы мяркуеце, і Ростислав, тое самае ж пытанне да вас, каротка адкажыце, ці адпавядае еўрапейскаму выбару Украіны, які нават зрабіла якраз на гэтым тыдні, гэтае рашэнне забараніць сацыяльныя сеткі? Ну, на мой погляд, не. На мой погляд, зразумелыя матывы. Так, Украіна фактычна ў стане вайны. Так, сацыяльныя сеткі служаць адным з каналаў уздзеяння адпаведнай прапаганды расійскай. Але, ведаеце, у кепскай кампаніі аказаўся спадар Парашенка з Эрдаганам, з іранскімі аятоламі, з кітайскімі таварышамі. І, дарэчы, все яны таксама ж тлумачаць меркаваннямі бяспекі, меркаваннямі стабільнасці, што хтосьці на кагосьці там, ну, яны, правда, все кажуць, што супраць іх там Захад падступны вядзе вайну. Ну, магчыма, яны менш падставаў маюць, але, ведаеце, ўсё ж такі еўрапейскія каштоўнасці – это свабода не толькі слова прыемнага нам, а это свабода любога слова. І з гэтага пункту гледжання, ну, это, мне здаецца, не надта ўдалы крок, акрамя таго, ну, ведаеце, тут ізноў жа, это нават не пра СМІ размовы ідзе, як адзін украінскі журналіст дасціпна сказаў, ну, ведаеце, это дарога. По дарозе можа праехаць трактар і можа праехаць танк. Так што, каб не праехаў танк взрываць дарогу, дарэчы, сам спадар Парашенка, ён толькі вот у дзень, калі выдаў гэты указ, ён сказаў, я закрываю свае аккаунты у Контакце і в Однокласнікі. Так што ж ён іх трымаў да гэтага часу, калі ён ведаў, што это такая пачварная, так сказаць, машына рускага свету. Ну і, дарэчы, ўжо з'явіліся заявы міжнародных праваабарончых арганізацый, якія... У тым ліку, дарэчы, Дзярждэпартамента ЗША. Ростислав, от Юра каже, не вельмі удалий крок, але виніковий може бути в ВОЗі? Ну, ясно, що є критика, і вона аргументована з приводу того, що це порушення свободи слова, і взагалі в глобалізованому світі, так би мовити, це обмеження якісь, це не дуже добре, але з іншого боку, українське керівництво чітко пояснює, що це в умовах війни, яка вже триває понад 3 роки, це також захід, який мотивується насамперед питаннями національної безпеки. Це перше. По-друге, цей крок зроблений тимчасовий на 3 роки. І, як сказав президент Порошенко, як тільки останній російський солдат вийде з української території, залишить українську територію, цей крок може бути переглянутий. Тому така ситуація. Так, ваше особисте міркування у підтримку все ж ці таке спречне, ці критичне? До гэтага рашэння? Моє особисте, я не є ні в контакті в Однокласниках, ні на Mail.ru. Моє особисте в тому, що коли співробітники обласних державних адміністрацій дають візитки, а там емейлова електронна адреса Mail.ru, українські державні службовці, це якось трошки дивно виглядає для іноземців чи взагалі для України. Тобто, звичайно, і проблема є. Чи треба було всім махом? Ну, це інше питання. Але, ну, рано чи пізно, я думаю, що, може, це не випадково, тому що такий розворот в Європу йде. Може, це такий крок, який також десь сприятиме тому, що люди трошки ширше подивилися, а не замикалися ментально, психологічно тільки на пострадянський простір. Тобто, що є ширший світ, він не обмежується тільки 1/6 територією колишнього Радянського Союзу. Треба трошки подивитися ширше на світ, не виключаючи ту територію, звичайно, але світ він набагато більший. Глобалізація стосується не тільки пострадянського простору, а взагалі глобалізація – це явище глобальне, світове. Ну і тим більше часовий крок, як заявлено. Бязвіз і дамова аб асацыяцыі з еўразвязам для Украіны – гэта не падарунак. Гэта крокі на пакручастым шляху да стандартаў цывілізаванага свету. Што, ўрэшце, найбольш патрэбна самой Украіне. Но пра Беларусь яе кіраўнік яшчэ колькі гадоў таму сказаў: «Я сваю краіну за цывілізаваным светам не павяду». Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Юрыем Дракахрустам, Ростиславам Хотінам у Празе і з Валерам Карбалевічам у Мінску думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.